Паблізу калодзішчаў і зялёнага бору ў Менску пабудуюць новыя жылыя раёны. Адпаведны указ напярэдадні падпісаў Лукашенка. Пра гэта паведамляе Пол Першага. У планах будаўніцтва больш за 4 мільёны квадратных метраў жытла. Кватэры будуць прызначацца для грамадзянаў, якія маюць патрэбы ў паляпшэнні жыллёвых умоваў. У тым ліку звядуць так званае сацыяльнае жытло і арэндныя кватэры. Адзначаецца, што ў новых раёнах забяспечыць усю неабходную для сем'яў інфраструктуру, ад школаў і дзіцячых садкоў да медычных установаў. На паскарэнне інфляцыі ў другім квартале паўплывалі базавая інфляцыя і рост цэнаў на сезонную плодаагародніну. Такія прычыны назваў у сваёй справаздачы Нацыянальны банк. У Нацбанку спасылаюцца таксама на высокія тэмпы інфляцыі ў Расіі, што перацякае і на Беларусь. У суседняй краіне ў чэрвені яна разагналася да амаль 10%. Яшчэ адным фактарам сталася падаражэнне на сусветных рынках фруктаў, кавы і какава. Цэны на апошнія выраслі на 30–40%. Свой унёсак зрабіла і павышэнне коштаў паліва і праезду ў грамадскім транспарце. Нагадаем, у чэрвені гадавая інфляцыя ў Беларусі разагналася да амаль 7,5%. У Гомлі адбыўся буйны пажар, гарэў ангар на закаволку будаўнікоў. Каб патушыць полымя, спатрэбілася 6 ратаўнічых брыгадаў. Паведамляецца, што ў выніку пажару пашкоджаная маёмасць, якая месцілася ўнутры будынку. На шчасце, абышлося без ахвяраў. Крамы гандлёвай сеткі «Санта» не прайшлі правярання Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. У 90% аб'ектаў знойдзеныя шэраг парушэнняў. Гэтак у кожнай трэцяй краме прадавалі пратэрмінаваныя тавары. У тым ліку дзіцячыя сокі, кансервы, паўфабрыкаты ды іншыя. Таксама ў некаторых аб'ектах сеткі не было скрынак для захоўвання асабістых рэчаў пакупнікоў. У выніку кіраўніцтва ў краму вынеслі прадпісанні і завялі на іх адміністратыўную справу, а частку тавараў знялі з продажу. Каманда Народнага антыкрызіснага ўпраўлення перадала ў структуры Еўразвязу чарговы спіс беларускіх суддзяў, датычных да рэпрэсій рэжыму Лукашэнкі, а таксама падрабязнае абгрунтаванне неабходнасці ўвядзення супраць іх персанальных санкцыяў. Большасць з указаных суддзяў фігуравалі ў фільме «Нау пярэваратні ў мантыях», які надоечы з'явіўся ў Ютубе. Там прагучалі амаль 20 прозвішчаў. Раней з ініцыятывы каманды ў санкцыйныя спісы Еўразвязу трапілі больш за 80 суддзяў. Сярод іх, да прыкладу, работнікі Менскага гарадскога суда і берасцейскія суддзі, якія вялі так званыя справы карагодаў. Ужо заўтра, 9 жніўня, споўніцца 5 гадоў з дня пачатку масавых пратэстаў пасля прэзідэнцкіх выбараў 2020 года ў Беларусі. У праграме «Студыя Белсат» сваімі ўспамінамі пра той дзень, праведзены за кратамі ў поўнай інфармацыйнай изоляции, подзяліўся Сергей Тихановский. В 10 вечера был отбой, я на Володарском находился в СИЗО. И там чуть позже, ближе к 11, крики, какие-то взрывы. Люди там за дверью, милиционеры. И слышал их разговоры, им там выдали оружие. То есть человек стал с пистолетом возле моей камеры. Не знаю, там совпало так или нет, что он возле моей камеры стоял. Но, значит, они очень были напуганы. И где-то ближе, я не помню, наверное, к часу уже все полностью успокоилось. Им по рации сказали, все, можно сдать пистолет. Но перед этим вот девушка там, конвоир тоже спрашивала, а что случилось, как говорит, прорвали, а что прорвали? Ну, где прорвали? Везде. И я думал, все, сейчас ворвутся, нас освобождать уже, если честно. Праваабарончаму цэнтру «Вясна» сталіся вядомыя імёны затрыманых паводле справы Гуюна. У спісе 38 асобаў. Іхныя імёны не называюць у мэтах бяспекі. Пры гэтым паводле праваабаронцаў колькасць затрыманых можа быць значна большая. Арышты па гэтай справе працягваюцца. Людзей абвінавачваюць у спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці. Таксама некаторым з затрыманых працягваюць тэрмін стрымання пад вартай на некалькі месяцаў. Дональд Трамп абверг інфармацыю, што адной з умоваў ягонага спаткання з Пуцінам былі перамовы кіраўніка Расіі з прэзідэнтам Украіны Уладзімірам Зяленскім. Напярэдадні такую інфармацыю распаўсюджвалі некаторыя амерыканскія медыі са спасылкай на ўласныя крыніцы ў Белым доме.
Яны хочуць сустрэцца са мною. Я зраблю ўсё, што здолею, каб спыніць забойствы. У мінулым месяцы яны страцілі 14 тысяч чалавек. Кожны тыдзень 4 або 5 тысячаў. Таму я не люблю доўгіх чаканняў. Я лічу, што гэта сорамна. І ў асноўным гэта салдаты. Гэта украінскія і расійскія салдаты. І таксама некаторыя людзі з гарадоў, па якіх, вы ведаеце, запускаюць ракеты. І гіне 35-40 чалавек за ноч. Што жахліва. Ад пытання журналістаў пра тое, ці будзе ён працягваць свой 10-дзённы ультыматум Пуціну, Трамп ухіліўся. Інфармацыя, што адміністрацыі Трампа і Пуціна ўзгаднілі месца сустрэчы кіраўнікоў ЗША і Расіі, пачала з'яўляцца учора. Гэта пацвердзілі ў Крамлі, аднак не назвалі месца. Белы дом такія звесткі не каментаваў. Пра тое, што сустрэча можа адбыцца ўжо на наступным тыдні, сталася вядома пасля візіту ў Маскву спецпасланніка Трампа Стыва Уіткафа ў мінулую сераду. Улады ЗША да 50 мільёнаў долараў павялічылі ўзнагароду за інфармацыю, што дапаможа арыштаваць кіраўніка Венесуэлы Нікаляса Мадура. Пра гэта абвясціў генпракурор Злучаных Штатаў Пэм Бонді. Вашынгтон не прызнаў выбары ў Венесуэле, а самого Мадура ЗША абвінавацілі ў наркагандлі і абвясцілі ў вышук. Сёлета ў студзені з-за яго ўзяцця ўпершыню паабяцалі ўзнагароду 25 мільёнаў долараў. Генпракурор Бонді назваў Мадура адным з найбуйнейшых наркагандляроў у свеце і небяспекую для нацыянальных інтарэсаў ЗША. У Каракасе крок амерыканскай адміністрацыі назвалі нікчэмным і запэўнілі, што вартасць радзімы не прадаецца. У Беларусі завяршылася ўступная кампанія. Міністэрства адукацыі і дзяржаўныя СМІ аптымістычна адрапартавалі. Высокія прахадныя балы, вялікі конкурс, медалісты і алімпіяднікі. Наш сайт прааналізаваў, што стаіць за прыгожымі лічбамі. Паводле акадэмічнага дырэктара Інстытуту развіцця і сацыяльнага рынку для Беларусі і ўсходняй Еўропы Андрэя Лаўрухіна, у гэтых рэйтынгах адчуваецца нежаданне паказаць праўдзівую сітуацыю. Безумоўна, такі аптымістычна заздраўны тон, які гучыць, што ўсе паказчыкі перавыконваюцца, што поспехі вялікія, гэта, канешне, такая спроба адсправаздачыцца перад вышэйстаячым начальствам. Бо калі мы бачым такі наўмысна напружаны, дэманстратыўны аптымізм, за ім, вядома, стаіць зусім іншая рэчаіснасць. І гэта сведчыць таксама пра той жах, які мае кожны з гэтых рэктараў. Усе яны наперабой адсправаздачваюцца, як добра ў іх усё атрымліваецца. Сёлета ў найбольшым попыце сярод абітурыентаў тэхнічныя і эканамічныя спецыяльнасці. Напрыклад, сусветная эканоміка і міжнароднае права патрабавалі амаль максімальна магчымыя прахадныя балы. Яшчэ адзін выразны тренд: выпускнікі ўсё часцей выбіраюць платную адукацыю, каб не мець адпрацоўкі пасля бюджэтнага навучання. Вынікі ўступнай кампаніі ў матэрыяле на нашым сайце belsat.eu. 5 верасня ў Варшаве пройдзе фестываль беларускай музыкі «Грай». Сярод артыстаў будуць гурты «Пятля прыхільнасці», «Без назвы» і «Навібэнд». Ці слухаеце вы беларускую музыку? Такое пытанне задалі нашы калегі з YouTube-рэдакцыі ў супольнасці каналу Belsat Live. Зацятымі прыхільнікамі айчыннай музыкі сябе назваў 41% апытаных. Яшчэ 43% адказалі, што слухаюць беларускую музыку нячаста. 12% беларускай музыкі не слухаюць зусім. А яшчэ 4% зазначылі, што не ведаюць айчынных выканаўцаў і хацелі б пабачыць падказкі ў каментарах да апытання. Ад камароў гэтым летам пакутуюць не толькі людзі, але і жывёлы. У Налібоцкай пушчы інсекты пакусалі зубра. Здарэнне зафіксавалі фотапасткі. Наша рубрыка «Без каментара» проста цяпер. Гэта ўсе навіны на гэты час. Заклікаю вас ставіць падабайкі і пашыраць гэтае відэа, а таксама падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, калі гэта для вас бяспечна. Поўны агляд падзею дня глядзіце ў аб'ектыве. Я на гэтым з вамі развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.